Вітаю спадарства, я Валер Руселік, і гэта размова на Белсаце. Тое, што мы перажываем апошнія 27 гадоў, а асабліва апошнія 1,5 года, цяжка назваць інакш, як гуманітарнай катастрофай. У Беларусі фактычна растаптаная сама аснова усялякай дзяржавы, законы. Адначасова з краіны з'язджаюць тысячы і тысячы беларусаў. Гэта і медыкі, і праграмісты, навукоўцы, дзеячы культуры, будаўнікі, нават учорашнія міліцыянты і чальцы выбарчых камісіяў. Літаральна ўсе. Пры гэтым мы ўсе цудоўна разумеем, што рана ці позна, але Лукашенка сыдзе. І вось як тады запоўніць гэтую пустку, выпаленую дыктатарам? Пытанне, над якім варта думаць нам усім разам і думаць ужо зараз. Ну а сёння на Белсаце мы пагаворым пра гэтае складанае насамрэч пытанне з старэйшым дарадцам Святланай Ціхановскай, Франкам Вячоркам. Франі, вітаю цябе. Добрый вечер. Адразу хочу табе падзякаваць за тое, што пагаджаешся заўсёды паразважаць са мною ў эфіры на тэмы, ну, далёка не самыя простыя, дзе можна папросту адстраляцца. Вось, а тут такія тэмы, на якіх вот так адказу, а як яго знайсці той адказ? І все-таки давай паспрабуем. Вось адразу вось гэтае першае ж пытанне, ці можна наагул вярнуць вось беларусаў на радзіму, якія з'ехалі ўжо, якія будуць з'язджаць цяпер, пакуль Лукашенка яшчэ кіруе. І частка беларусаў, напэўна, з'едзе, калі Лукашенка сыдзе, таму што ну, няма ніякіх ілюзіяў, што будзе таксама тады цяжка, эканоміка будзе ў стагнацыі, Расія будзе ставіць нам палкі ў колы, як яна робіць, да прыкладу, украінцам. Ну і гэтак далей. Вось як быць з гэтай сітуацыяй? Безумоўна, такая праблема паўстане, і трэба будзе вяртаць беларусаў. Трэба разумець, што беларусы з'язджалі не толькі пасля выбараў 2020 года, а з'язджалі і ў першай палове 20 стагоддзя пасля другой сусветнай вайны, у 90-е, і за мяжой увогуле каля 3 мільёнаў беларусаў жыве. Многія ўжо нараджалі сем'яў, многія маюць унукаў, і не ўсе будуць вяртацца. Але тыя, хто выехалі на працягу апошніх 20-30 гадоў, яны вернуцца з ахвотай. Многія беларусы, асабліва тыя, хто выехалі з эканамічных прычынаў ці з палітычных прычынаў, будуць шукаць сабе месца. Калі яны пабачаць, што можна адкрыць бізнес, можна зарабляць грошы, можна выхоўваць дзетак на беларускай мове, у беларускай традыцыі, не залежыць ад дзяржавы, яны з радасцю вернуцца. Мы зараз маем пакаленне беларусаў, якое выехала, але не лічыць сябе эмігрантамі. Я, напрыклад, таксама, як і ты, Валер, я не жыву зараз у Беларусі, але я не лічу сябе эмігрантам, я не збіраюся заставацца у Літве той самай. Я лічу сябе рэлякантам. Так вось, чым раней мы гэтыя перамены прывядзем у краіну, тым больш шансаў і тым большы працэнт рэлякантаў, тых, хто не хоча выязджаць назаўжды, вернуцца дадому. А вось гэты аптымізм, калі ўзяць яго ў дачыненні да масы беларусаў, не да асобных дзеячаў, патрыётаў, як ты, а вось калі гаварыць пра масу, а гэта тысячы, сотні тысяч беларусаў, вось гэты аптымізм, ён адкуль і упэўненасць, адкуль у цябе бяруцца? Гэта вынікі сустрэчы з дыяспарамі ці нейкія іншыя ў цябе крыніцы вось гэтага аптымізму? Ну, беларусы любяць свой дом, цэняць сваю зямлю. Беларусы шмат пакутвалі за тое, каб мець сваю незалежнасць. Гэта міф і няправда, што Беларусь атрымала сваю незалежнасць выпадкова, ці яна звалілася з неба. Не, мы за яе вельмі шмат змагаліся, шмат пралілі крыві, страцілі шмат сваіх людзей. Таму пры першай жа нагодзе Беларусь шукае тое месца, дзе ён можа адчуваць сябе гаспадаром. На жаль, пры Лукашенку, хаця Беларусі з'яўляецца незалежнай краінай 30 гадоў, але пры Лукашенку гэтага адчування гаспадарства, тое, што мы тут гаспадарым, у нас не з'явілася. Але мы можам паглядзець, што адбылося ў Літве, у якой таксама была вялікая ўцечка мазгоў падчас савецкага часу, і ў 90-е гады многія ўцякалі. Але мы бачылі, што як толькі Літва стала на ногі, як толькі стварыла чалавечыя мовы, умацавала сваю ідэнтычнасць,
нацыянальную, вярнуліся да сваіх каранёў. Літоўцы, якія ўжо і пражылі дзесяткі гадоў у Штатах, у Канадзе, у Великабрытаніі, хутка вярнуліся. Ну і дзяржава клапацілася пра павяртанне сваіх суайчыннікаў дадому. У Літве, напрыклад, яны для тых літоўцаў з замежнай адукацыі, якія адвучыліся ў крутых універсітэтах, адмыслова ствараліся працоўныя месцы для іх, ім ствараліся прэферэнцыяваныя умовы. І нам таксама трэба будзе задбаць, каб тыя, хто адвучыліся, каб яны вярнуліся, адчувалі себе комфортна, каб яны хацелі мець, будаваць свае сем'і менавіта на бацькаўшчыне. Ну, вось наконт прэферэнцыяў, гэта цікавая такая заўвага, таму што я калі рыхтаваўся да нашай размовы, таксама думаў і пра гэтыя прэферэнцыі. Я ўзгадаў, як на пачатку 90-х дзеля адраджэння беларускай мовы былі падобныя прэферэнцыі для, скажем, беларускамоўных кіроўцаў у грамадскім транспарце і так далей. Але вось калі браць такія прэферэнцыі для вяртанцаў, для тых беларусаў, хто вернецца ў Беларусь, то, канешне ж, гаворка вядзецца пра вялікія сумы грошай у межах цэлай краіны. А мы цудоўна разумеем, я паўтаруся, эканоміка ў стагнацыі, расійскія палкі, уколы будуць і так далей. Грошы і так будуць патрэбныя і на іншыя рэчы, акрамя таго, каб ствараць прэферэнцыі для тых, хто там захоча, не захоча вярнуцца. Вось адкуль гэткія грошы браць і ці варта для гэтага ствараць нейкую асобную праграму, якую так, ну, умоўна і назавем вяртанне у Беларусь, каб яна была асобна вось ад нейкіх фінансаў, которые адбудоўваюць саму Беларусь сіламі знутры краіны. Ну, людскі рэсурс – гэта галоўны капітал эканомікі. І дзяржаве, новай Беларусі, трэба будзе інвеставаць, каб гэтыя людзі вярнуліся і прывезлі з сабой грошы. Бо вернуцца ж яны са сваімі кантактамі. Многія будуць пераводзіць свае бізнесы, адкрываць філіі. Многія, там, адвучыўшыся ў Гарвардзе, вернуцца ў Менск, адкрыюць тэлефонную кніжку, празвоняць усім сваім сябрам па альфабеце і скажуць: у мяне вось тут ёсць такая справа, давай зробім бізнес у гэтай сферы. З Нямецчыны прыедуць, скажуць: давайце адкрыем вытворчасць аўтамабіляў BMW. Приедуць са Швецыі, будуць там развіваць там электратэхналагічныя нейкія стартапы. Спачатку мы інвестуем як дзяржава, а потым людзі ў гэтую дзяржаву пачнуць прыводзіць інвестыцыі з іншых краінаў. Так будуецца стартап дзяржавы, і па сутнасці нам трэба будзе перавынесці нашу Беларусю ў эканамічным пляне. Это будзе цяжкі час, таму што трэба будзе выходзіць з зоны камфорту, будзе адбывацца прыватызацыя. Многім людзям будзе цяжка ў гэтай новай рэальнасці, асабліва тым, хто шмат гадоў працаваў у дзяржаўным сектары. Але тыя новыя рэсурсы, новыя працоўныя месцы, створаныя у тым ліку беларусамі, якія павяртаюцца ў сваю краіну, яны дадуць кожнаму працу. І я ўпэўнены, што наш пераходны этап будзе нашмат менш балесны, чымся у балтыйскіх краінах, у Польшчы ці ва ўкраіне. У нас ёсць раскоша павучыцца на памылках іншых, не дапусціць іх у будучыні і зрабіць гэты транзіт дастаткова плаўным, мяккім і не шокавым. Разважаючы на тэму вяртання ў Беларусь, немагчыма не задацца і пытаннем вось наконт таго, час гэта наш хаўруснік ці наш вораг. Таму што калі мы разважаем, да прыкладу, пра незалежнасць Беларусі, то, канешне, час гэта наш абсалютны хаўруснік, бо усё больш людзей прызвычайваецца да таго, што мы жывем у незалежнай краіне, ні ў якім там не Савецкім Саюзе і так далей. А што вось наконт вяртання пасля лукашызму ў Беларусь? Гэта хаўруснік ці вораг? Бо я б хацеў працытаваць нават Святлану Ціхановскую, якая не так даўно ў Еўрапарламенце казала пра тое, што ў нас няма яшчэ аднаго года. Ёсць яшчэ адно выказванне пра тое, што ў нас ёсць час, пакуль беларусы, якія з'ехалі, не ўзялі першую іпатэку, то бок не прывязалі сябе там крэдытамі, там школамі для дзяцей і так далей. Ну, разам з гэтым, калі зноўку згадваць, што вось чым больш людзей жыве ў незалежнай Беларусі, тым больш яны прызвычайваюцца, то і тут можна сказаць, што як бы не ўсё так дрэнна, і нам папросту трэба пачакаць, пакуль вырасце новае пакаленне знутры Беларусі, бо у нас так цыклічна, гадоў так раз на 10 гадоў вырастае вось чарговая хваля беларусаў. Вось ты як вызначаеш час вось у гэтым пытанні вяртання? Гэта хаўруснік наш
ці ўсё-таки гэта, ну, нават калі не вораг, то прынамсі гэта фактор, які змушае прыспешвацца? Нам трэба прыспешвацца. Мы згубілі вельмі шмат часу. Расце ўжо другое пакаленне беларусаў у дыктатуры, у нейкай архаічнай мадэлі, якая не можа адказваць на выклікі часу, не можа забяспечыць нармальнае годнае жыцця і нават не можа умацаваць беларускую дзяржаўнасць. Таму, губляючы час, мы губляем шмат магчымасцяў. Мы адстаем ад нашых суседзяў, і нам, вядома, будзе потым цяжка выкарыстоўвацца. За апошнія 5 гадоў Беларусь саскочыла, згубіла 5-7 пазіцыяў, стала адной з самых бедных краінаў у Еўропе. І гэта не з-за санкцыяў, гэта не з-за рэпрэсіяў 2020 года. Гэта з-за вельмі адсталай сістэмы кіравання, якую навязаў Лукашенко, і якую ён не можа памяняць, таму што любая змена прывядзе да каляпсу. Таму нельга губляць часу. Нам трэба час, гэта самае важнае. І як толькі Лукашенко сыдзе, як толькі пачнуцца перамены, час будзе яшчэ больш каштоўны. Нам нельга будзе губляць ні дня. Нам трэба будзе прымаць у дзень па 2-3 законапраекты. Адначасова пачнуць працу Канстытуцыйная камісія, камісія па рэформах, па рэформе мясцовага самакіравання, па прыватызацыі. У 90-е гады было таксама мала часу, але пасля Лукашэнкі будзе яшчэ менш. Таму вельмі важна, каб весці людскі капітал, інтэлектуальны патэнцыял, каб ён ужо зараз рыхтаваўся да вельмі ажыўленай працы. І у бліжэйшыя некалькі тыдняў, у студзені, у лютым, калі міжнародная дзейнасць Святланы Ціханаўскай будзе абмежаваная з-за ковіду, мы плануем прысвяціць увагу нашай кампаніі «Новая Беларусь» і выпрацаваць такія рамачныя дакументы развіцця Беларусі ў транзітны перыяд і пасля новых выбараў у самых розных сферах. І мы зробім такія прэзентацыі не складанай экспертнай мовай, а простай, даступнай у фармаце карцінак, відэаролікаў, каб патлумачыць людзям, якім чынам будзе рэалізоўвацца 3 мільярды еўразвязу, якім чынам будзе адбывацца працэс рэфармавання, чаму варта эканамічныя рэформы праводзіць адначасова з палітычнымі рэформамі і дэмакратызацыяй інстытутаў дзяржаўнага кіравання. Гэта ўсё ў бліжэйшыя некалькі тыдняў, мы спадзяемся, нам удасца распрацаваць, прынамсі пачаць працу. Магчыма, я вам крышачку дапамагу, бо я калі разважаў зноўку над тэмай нашай размовы, я таксама думаў, што можна рабіць, і вось мне прыйшла ў галаву такая ідэя, ну, такого праекту, які я назваў «Беларусь па-над межамі». То бок гаворка пра тое, каб адбудоўваць новую Беларусь, ну, паспрабаваць аб'яднаць і тых, хто ўнутры Беларусі, і тых, хто вернецца, і тых, хто не збіраецца з нейкіх прычынаў вяртацца, але у яго застаюцца сентыменты, сімпатыі да бацькаўшчыны. Вось наколькі рэалістычным можа быць вось такі праект «Беларусь па-над межамі», каб вось, ну, каб адбудоўвалі гэтую Беларусь людзі па ўсім свеце. Рэальна такое? Валер, бярем праекту работу. Ідэя вельмі добрая. Больш смела можна сказаць, што Беларусь цяпер жыве не толькі ў Беларусі, але і па ўсім свеце, ў розных краінах. Сфармаваныя супольнасці – это не проста дыяспары, это не проста групы людзей, якія апынуліся ў падобных умовах. Гэта супольнасці людзей, якія належаць і ганарацца тым, што яны беларусы. У свеце лоу-костаў, танных падарожжаў, хуткага інтэрнэту, 5G, можна камунікаваць, будаваць дзяржаву, развіваць свае бізнесы, нават не жывучы ўнутры краіны. Валер, ты можаш працаваць знаходзіцца ў Варшаве нават пасля пераменаў. Не, я вярнуся ў горадню. Я выбачаюся, перарваў. Валер вернецца ў горадню, але шмат, напрыклад, у якіх ужо будзе шмат сваіх праектаў там у Нямецчыне, Славаччыне, Великабрытаніі ці США. Яны змогуць кожны дзень, кожны тыдзень, як зараз многія еўрапейцы, лётаюць у сваю горадню на лоу-косце Ryanair за $5, потым у Лондон на ранішнюю каву, потым у Парыж на вячэру. І гэта стане нормай. Перамяшчэнні стануць нормай. Свет стане яшчэ меншым, яшчэ больш кампактным, яшчэ больш зручным у пляне лагістыкі. І Беларусь проста павінна зрабіць усё, каб гэтая лагістыка яна была збудаваная ў першы ж год пасля пераменаў. Франі, дзякуй вялікі табе за размову, таксама ў тваёй асобе, ўсёй камандзе Святланы Ціханаўскай за вашу працу, ну і таксама плёну якраз вось у працы над анансаванай праграмай «Новая Беларусі». Дзякуй вялікі. Гаспадарству хочу нагадаць, Франак Вячорка, старэйшы дарадца Святланы Ціханаўскай, быў з намі. Ну а я хацеў бы згадаць
словы майго калегі і цяперашняга палітзняволенага Владимира Мацкевіча, які калісьці вось для мяне перагарнуў не папросту перагарнуў там нейкую старонку ў развіцці, але і цэлы свет папросту паставіў з ног на галаву альбо з галавы на ногі, калі я прачытаў ягоны выраз думаць Беларусь, не пра Беларусь, пры гэтым прывязваючы да чагосьці, але менавіта думаць Беларусь, то бок уяўляць такую, якая яна павінна быць, ствараць яе, і гэта спадарства занятак для ўсіх нас, у тым ліку і нас з вами. Дзякую вялікі за сённяшнюю заўвагу. Сёння ў студыі быў я, Валер Руселік, і да новых сустрэч на Белсаце.